Так, усім вітаночки, хлопчики, дзяўчынкі. Сёння мы таксама будзем працягваць гуляць Hollow Knight. Ёсць гульні, у якія ёсць жаданне гуляць, нават калі сёння выхадны дзень, а надвор'е не вельмі прыемнае, таму будзем насалоджвацца гэтым сусветам. Хто сёння не бадзяецца ці застаўся дома. Вось такім чынам зараз апошні налады зробім і будзем тады працягваць з нашымі прыгодамі. Так, треба включить Twitch. І ми можемо потиху починати. Так. Сподіваюся, буде мене сьогодні чутно, так, і почати гульню. Сады королеви. Як я пам'ятаю, у папярэднім стріме мы шмат бадзяліся па садах каралевы, і дзесьці мы таксама згубілі, прайшлі ў глыбіннае гнездо праз сады каралевы, і нам трэба зараз вярнуцца, каб забраць сваю чорную гэтую душу. Будзем туды зараз спускацца і далей, што ў нас па мапе яшчэ раз, гэта мы павінны ў садах каралевых таксама яшчэ паглядзець за куточак, які не разведаны зараз, і можна яшчэ бадзяцца айці ў бок старэйшыны, каб шмат чаго новага разузнаць пра гэты сусвет. Так, ну тады крочым, ідзем. Так, вожыкаў мы гэтых памятаем, дагэтуль все бадзяюцца тут. Так, сёння у нас это субота, так, дзень нядзелі. Па надвор'ю я не ведаю, як у вас, у мяне за вокнамі восень, але дажджлівая, непрыемная. Так. Ну, а нам патрэбна ўніз. А якім чынам? Так, праз за гэты доўгі шлях праз шыпы, так. Нават не памятаю, як мы тут праходзілі. Так, яшчэ ўніз. А тут зачынена. Распавядайце, як ваш дзень праходзіць, ці адпачываеце вы, што вы робіце ў суботу, ў нядзелю, бадзяецеся ли вы з сябрамі, п'еце каву, падрыхтоўваецеся ли вы да Хэллоуіна. Так, а тут што за куточак? Мы праходзілі там у гэты закуточак ці не?
А, там жук, який малює, і ми не розуміли, що він від нас хоче отримати, ці... Що ж все-таки він там робить, він нам не розповідає. Так, а тут шмат у нас этих мадам паутиннів, так? Пауки з паутиннями. Цікаво, що анімація за пауками не така, як у остатніх зроблена. І просто такий паралакс-ефект на нас бягуть. Так, я просто не бачу, куди тут далі. А, тут готове місце, де шмат гэтых шипов, так? І шмат павуков. Так, будемо зараз потроху крочить. Зачепився навіть так. А тут треба бути осторожним, тому що там же у нас шмат гео на гэтым нашим нашей чорнай душы. Тады павінны пройсці гэты шлях без смерців, так? Каб не загинуць. Тому у папярэднім стріме я казаў, што тут трэба быць максімальна асцярожным. Так, і вось мы тут. Дзе наш сябра? Чаму я яго не чую? А, я памятаю цябе. А было бы добре, як ти тебе збегчи, пробегчи, не? Не зрозуміло, як тебе пройти без стрелов. Можна просто отбегчи. Так, а где? Ну, хотя я добре сюди прийшов. Що навокал шипи. Було би добре, як отсюда ще як-то вибратися. Все, знайшов тебе. Так, давай поспробуем поглядеть, что тут есть, и вернуться у королевские сады. Вельмі шмат закуточкаў, можа ўжо дзесьці штосьці схавана. Гэты вораг мне напоминаю гэтых былі ў Сілксонгу такія з ножніцамі, якія бяжалі да цябе і опа, прайсці можна. Так, ну, можна адным вокам паглядзець, хто там нас чакае. Ткачовая бярлога, добра, ткачовая бярлога. А ёсць у цябе тут лаўка, можа, якаясь? Ты можаш зачыніць, так, тут? Ці не? Ну, тут не ёсць шлях. Мне здаецца, яна не зачыняецца на бойку.
Так я спадзяюся, што... Так, а што там ляжыць? Хтосьці ляжыць? Хера. Ты ўжо памерла, ці хто? Ці гэта тая хера, якая потым у Сілксонгу на нас нападзе? Пра тое, што яна кіравала гэтым горадам, так? Так, ну тут ёсць якісь каменьчык, ткацкая песня, гэта што? Гэта... таксама амулет. Шаўковы амулет, які змяшчае развітальную песню, пакінутую ткачамі, што зайшлі з Халаўнэста да свайго былога дому. Ткачы былі ў Халаўнэсце, такім чынам, што ў Сілксонгу Харнет, яна таксама ж ткач. Наклікае ткачыкаў, щоб забяспечыць самотнага ўладальніка ахову да некаторым таварыствам. Не зразумела, што як гэты амулет да нас, што ён робіць карыснага, пакуль што. Трэба будзе яго начапіць і паглядзець, што за якасць і здольнасць ён нам зробіць прапануе. А там яшчэ ёсць месца, яно складанае. А чаму тут няма лаўцы паблізу? Так, было бы добра трохі захавацца, таму што я спадзяюся, што там унізе вельмі складана прыйдзецца зараз праходзіць. Ой, а ты хто? Ткачыха збегала. Можна трохі паспрабаваць знайсці дзесьці ворага, каб аднавіць трошкі сябе здароўе праз сонны цвік. Тут знайшоў месца, ён не рэагуе на сонны цвік, і можна такім чынам падысці ціхенька збоку і сябе гэтых набыць. Так. Ляцім уніз. А як там можам вярнуцца хуценька? Зараз паспрабуем там унізе прайсці яшчэ. Вот так, у ткачовай бярлогі. Так, кудысьці тут. Там трэба супыніцца, так? Калі тебе пашанцуе. Там можна трохі падпрыгнуць. Можна падпрыгнуць. Добра, гэта тут усё праз гэтае пратухлае яйка. Добра. Не шмат карыснага там мы знайшлі ўсё ж такі. Акрамя амулету. Будзем тады ісці далей.
Ён меня нават не чапаў. Так. Адкуль я прайшоў? Так я прыйшоў зверху, так здаецца. Так, ну, мне здаецца, што пакуль трэба скончыць з гэтымі садамі. Можна яшчэ тут пабадзяцца, паглядзець, ці схавалі штосьці дадатковае в гэтых месцах. Грибочки, наприклад. Бежить за мной, крочить Чейсі, так. А тут нават там ёсць гэты шлях для цягніка, так? Колькі я разумею. А в том закутку наш гэты сябрас. А можа, калі ў мяне ёсць гэты амулет качоўскі, можа, ты мне штосьці распавядзеш зараз? Маска твар. Зразумела. Можа, Джиджи ці хтосьці нас потым да гэтага пана гаспадара прывядзе, і мы, можа, штосьці у яго выкрадзем, ці атрымаем, ці гэтак далей. Так. Тут таксама у нас гэты платформінг з колючками. Так, тут цямно, нічога не бачно. Як нам тут вылезці до нашай лаўцы? Гаспадар Багамол. Так, а мы тут зараз прысядзем, і можна паглядзець, што гэта за дадатковая прылада. А я чамусьці я прыбраў спачатку гэта. А нават яшчэ у нас ёсць тут две ячэйкі. Шмат сколькі ячэек у нас. О, маленькі ткачы. А навошта вы? Закликает ткачыкаў, што забяспечыць самотнага ўладальніка ахову некаторым таварыствам. Мы можам і тады і прычапіць і гэтых сваіх, і тых, і нават так от бадзяцца. Цікава, як гэта будзе выглядаць. Чорныя гэтыя ніці можна было бы прыбраць. Наўпрост паглядзець, як гэта выглядае. Бываць душу, пашкоджанню. А як тут сняць гэтыя? Я ж не сядзеў на лаўцы. Гэта вярнуць. Тое таксама вярнуць і будзе высябраваць адзін з адным. Мне цікава. Не трэба, гэта якісь, можа, імба. Вы б'еце так? Што вы маленькія, вы скочыце? Ой, што то яшчэ падае?
А, это вы так респаунитесь и так. У нас целая уже тьма тут. Целая великая тьма. Ткачи и маленькие рыцари. О, тут есть худкое перемещение, навіть. Зачинили, ты кто? Так, богомол. Так, вожики забойцы. Киборги убийцы. Трошки незручно, што іх шмат, а мне не бачна, што яны робяць. Но гэта дапамагае мне нават, здаецца, што ты можаш сябе шмат яшчэ чаго павесіць такім чынам, і нават яны ж не бяруць ніякага шоўку, гэта іх дадатковы плюс праз гэтых маленькіх рыцараў, то што маленькія рыцары ўсё ж такі яны забіраюць гэтую душу, а яны наўпрост бегаюць. Ці яны таксама можа штосьці збіраюць. Я пакуль не бачу мінусаў гэтай прылады маленькай, гэтага амулету. Пойдем еще раз позмагаемся там. Як-ніяк яны будуць дапамагаць біць, так, ворагу. Ці можа яны яшчэ і грошыкі забіраюць. Не бачу. Не зразумеў. Ці дапамагаюць яны ўвогуле, ці не. Так, зваліўся. Не, ну Гео, мне здаецца, прыходзіць. Такая мы зараз бадзяемся так сюды зноў на аренду, так. Верните мне. А дзе? А чаму? Чаму? Ой-ой-ой-ой-ой. Так мы не можем помирать зараз. Потому что як так атрымалася, что чорны сябра, я яго не бачу, і он нават не зараспаўнился на арэне.
Так, що ти робиш? Треба тоді знову гэта трымацца. Не-не-не. Ці я не паглядзеў. Где ты? Где ты меня кличешь? Я тебя не бачу. Може это якийсь гліч адбыўся? Так мне гэта не падабаецца. Не розумію. Може ще раз спробувати сісти на лавцу. Ты не бачыў майго чорнага гэтага сябра і якім чынам мы можам вярнуць яго? А, вось ты дзе. Як ты тут апынуўся? Уже пачаў хвалявацца, што мы ўсё гэта страцім. Але абышлося. Ой, нават і знайшлі яшчэ гэта нашага зялёнага пакутніка за кратамі. Так, што ў нас тут? Тут мы яшчэ не прыходзілі. Тут штосьці зачынена, можа быць, тут можна адчыніць хуткі. Праход сябе зарабіць. А там можа нават і хуткае перамяшчэнне то робіць. Так, якийсь ти камінчик. Тут спить здрадникове дитя. А что, не буде нас причинатися? Это здрадниковое дитя. А як тебе обудить? Чи можем мы обудить тени, где наша мапа? Тогда тут покладем додатковый пин. Так, цветком не б'ється, але ж там можна уверх пройти якимось чином.
Незразумела. Пакуль што шмат таемнага нябачнага ад нашых вачэй. Всякае адбываецца. Так, што мы яшчэ знойдзем зараз? Так, якісь-то новыя ворагі Гоц. Насяляе дзіказем'е каля садоў каралевы, па прыродзе неагрэсіўнае, але яго дзікія энергічныя паводзіны несуць пэўную небяспеку, таму што ён вельмі хутка рухаецца. Вы нават да вашыя таксама сябры тут крочуць хуценька. Если там нельзя все ж таки подняться, так. Так, тут якийсь цивілізарний рогач, так? Жучара. Ляжить. Ляжить, спить себе. А мы идем далее. Все намагаються нас забити. Який-то таємний шлях ми тут бачимо. Ми знайшли. Тому що тут наш гэты сябра. Адчыніць нельга, так? Наскокваюсь на мяне, наскокваюсь шмат. І мы нават далёка так прайшлі, а я бачу, ну это тая лаўца, на якую мы сядалі. А можа быць штосьці яшчэ дадатковае, каб мы так далёка не бадзяліся. Мы так і не знайшлі месца, дзе хуткае перамяшчэнне гэта ладзіцца, не? Даюць нам шоўку. Навошта? Зноў будзе бойка якаясь. Гэта марму. Ой, каралева ідзе. Я так доўга ждала, і вось яна амаль прыйшла. Я быццам зараз лопну. Гэта ваярскі сон будзе. Я тут усё захоўвала ў гэтым свяшчэнным садзіку, захоўвала весь гэты час, і скора каралева вернецца ды навучыць мяне лятаць. Такая гусенічка, так?
Пажджем разом чужы. Пазбаўляемся разам. Выклікаць ваярскі сон. Мне не трэба, пакуль мы не разумеем, як тут хутенька да цябе прыйсці. Да гэтага ваярскага сну. Нам трэба разумець, як тут хутенька мы... так мы можам... так вось. А як тут? Там было зачынена? Тут зачынена было. Ставить гео, конечно, вставляем гео. Туды у нас буде хутка перамяшчэнне ў сады каралевы. Такім чынам мы можам таксама пазмагацца з ваяром. Так, а што намаляваў тут? Мы там пролезли ўверх, мы там бачылі, што там ёсць наш сябра, якога мы вызвалілі зялёны, і зараз можна пабадзяцца з ваяром, паглядзець, наколькі ён моцны, можа ён занадта моцны. І атрымаць дадатковыя адзінкі існасці, так. І адразу ляціш ужо. Ты наўпрост да мяне ляціш, а я павінен па цябе біць, і ты адыходзіш, так. Зразумела, мне гэта на рэакцыю у нас зроблена. Гэта ўся здольнасць, якую ты можаш рабіць? Ну, хутенька мы гэтага ваярскі сон прайшлі. Ой, чужы, ты мацней, намнога мацней мяне. Чужы, я так доўга чакала, я так доўга білася, чужы. Я так стамілася, Каралева скора прыйдзе, а мне просто трошачкі трэба паспаць. Чужы, збудзі мяне, калі каралева прыбудзе. Можа быць, каралева нас абаіх летаць навучыць, абаіх. Было б весела, правда. Так, ну, гэта сумна, што яна ўсё ж такі не зразумее, што яна ніколі не прачнецца болей. І увогуле яна ўжо была забітая. Тут абаронца ліста і кораня. Славім цябе. І нават тебе помнік уже тут стаіць, так? А колькі мне дадалі існасці, я не заўважыў. Ну 1540 гэта было 200, так? Можна тады прайсці до мадам, пакрочыць. Паглядзець, што яна за 1500 існасці нам можа дасць. Так, у колокольчик позвоним. Сядем на рагача і... ну вось гэта ў левым боцы, гэта яшчэ адна станцыя. Паколькі па 4 станцыі на ўрадок, так, я бачу. І болей, мне здаецца, болей не будзе. Чаму? Ну, так уж шмат станцый тут зусім. Так, прыехалі да мадам. До нашага прародца, так? Прарокца, так, кудысь тут. А чаму? Гэта наш тэлепорт тут стаіць. Добрый вечар. Цвіканосіць ты тут, дай глянуць на твой сонны цвік. Але так і думала, больш за 1500 існасці. Сонны цвік скора абудзіцца, не зварочвай са свайго шляху. Цвіканосіць мне невядома, што выйдзе, што вядзе цябе і што за воля цягне цябе наперад, але калі ты сабярэш 1800 існасці, я буду тут чакаць цябе. Дару табе гэта, няхай ён дасць табе сілы, ды дапаможа збіраць існасць гэтага свету. Што ты мне
додала. Кавалчик маски, добре. Новий реворд ми отримали таким чином, і можна довернутися до садов королеви таким чином. Зараз вернемся. Так, і this is how we in the garden right now. Бежим. Бежим, глядим, что у нас тут есть. Я ж не дослідив, так там велізарний жук лежить, да ми ведаємо, що хтось сидить. Ой, не хтось сидить, а що там був помник, і не зрозуміло, як там потрапити до цього помника праз світ. Давайте глядеть уважливо, може тут ще щось є. Вот добре би яшчэ где-нибудь руду знайсці белую, і на маль 3 кавалачка руды нам патрэбна. Тому што ўсё роўна ворагі зараз трываюць шмат удараў. Печать Холлоунеста, зразумела. Так можна було цвік гэты натачыць. Так, ну там мы зразумелі, што там у нас ёсць гэты шлях, а што на конт гэтага? Ці забаронена тут ці не? А так мы тут отсюда и пришли. Ну, тут такая велизарная полость, мне здаецца, што ёсць дзесьці месца, праз якое мы можем потрапіць у сярэдзіну. Точно могу памыляцца, але ж мне так падаецца, што можа быць гэта і так і ёсць. Нават калі машаш гэтым сонным цвітком, трохі таксама атрымліваецца шоўк. А можа гэтыя яны не дадаюць дэмэджа, яны можа трохі збіраюць па шоўку, гэтыя маленькія ткачы. Ці ўсё ж такі не дадаюць якісь дэмэдж? Можа яны збіраюць дадатковы шоўк, хто яго ведае.
Мне ще бачу, тут десь ёсць. Гэты праменчык свету, каб уніз патрапіць. Но я не упэўнены. Я бы хуценька спусціўся яшчэ раз уніз і паглядзеў. Ну, вось там-то дзірка-то ёсць, і свет ён трапляе такім чынам. Чаму б там не было б дадаткова? О. Так, прайшлі. Прайшлі ў гэты бок, але ж што мы? А мы апынуліся не там, дзе мы павінны былі апынуцца. Тады вяртаемся зараз. Вяртаемся зараз яшчэ раз да нашай гэтай каралевы, так? Ну, павінен быў, ці можа шлях тут дадатковы. Дзесьці. Ну, калі няма, тады няма, тады мы ідзем яшчэ вышэй. Толькі праз лаўку зараз прачнемся, так, не ўніз. Так, я зразумеў, што ткачы збіраюць душу, так? Вось яны прабеглі, у нас ужо ёсць душа на лікаванне. Ну, гэта добрая здольнасць, калі ты можаш нават яшчэ хутчэй лікавацца. Мне зараз складана уявіць, у якой сітуацыі нас змогуць перамагчы з гэтымі ўсімі здольнасцямі на хуткае лікаванне. Калі ткачы збіраюць душу, пашкоджанне дадае душу. Калі ты сам дадаеш пашкоджанне ворагам, дае душу. Шмат чаго дае душу, так.
Вось тое месца, дзе мы яшчэ не былі. Я спадзяюся, так. Так, амаль што. Так, абышлі, што у нас па мапе. Ты нават гэты вожык не з гэтага цембранага стрэлу яны і не забіваюцца. Ау, ау, ау. Кажа собачка, так. Що в лівому закутці у нас? Бар'єр, добре. Може, колись зможемо гэты бар'єр просто зламаць, ці абысці. Можна было просто зрабіць, можа, сцяну, а так яны зрабілі таямнічы бар'ер чорны. Можа, у гэтым быў якийсь сэнс. Та што гэта? Та што адбываецца? Ложися. З лежачага ты не можаш набыць душу. Я уже подумал, что можно было бы гэта зрабіць, але ж гэта быў бы чыт. Якийсь рассинхрон з джойпадом. Зараз я паспрабую перекульнуть його. Ну, зараз хутчэй працуе, так. Что у нас у правом закутку? Зеленый шлях. Тут можно істинности нам собрать. І вось гэта месца, дзе было заблокаваны. Мы апынемся вось там, дзе сады каралевы вядуць. Гэта зразумела зараз, што мы гэты шлях сябе адчынілі. Хаця земля наперадзе была нашай, цяпер прысвоіла тыя пячоры бледнае стварэнне. Яно здаецца дабрачынным, але яно не здзеліць з намі нашыя сны. Беражыся і ідуць туды. Так мы яго яшчэ пака не сустрэлі. А вы мне амаль на ўсю лакацыю, так? Кажаце, існасць збіраць. Я уже могу трапляць у гэтыя гарачыя воды, так? Таму гэта рабіць занадта прасцей. Просто і калі у цябе ёсць дабл джамп,
Гэта не складана, так. Яшчэ дзесьці яшчэ ёсць. Думаю, дзесьці уверсе там, калі можна праходзіць, а не, вось бачу. Ну всё. Сабралі існасці з гэтага дрэўца. Нужно вяртацца назад, так? Вяртаемся назад. Так, а тут зноў якісь платформы, чамусьці тут разбіваецца вакенце. Яны нам прапаноўваюць праз гэты ніжні дэш, так? Десь тут дайсці. Ці здолем мы гэта зрабіць, ці не? Так, можа тут можна на сцяну прыгнуць. Так, все. Аказалася куды прасцей. Чому ты не прыгнуў? Так, а можа мы дзесьці душы нам нафарміць трошачкі, каб не пачынаць там паўсці ўверх уцініка. Можа ты мне дапаможаш? Это мои маленькие ткачи набирают себе клипку. Этих пламен нема магчымасці мне потрапіць. Было бы добра знесці кагосьці, хто поўзае па зямлі. Ці вось, не? Так можна патрапіць цёмным-чыком, гэта добра, зараз яшчэ. А вы з вялікіх так збіраеце? Можна было яшчэ трошачкі. А это не попал. Ну, можу так попіць. І так сойдёць. Таким чином хопіць нам. Так, верните мои FPS-ики. Я разумел, что я не звалился так. Десь трохи низко было. Трохи низковато, так. Как ты мне не перешкоджал.
А як ви мені пропановуєте? Може мені треба було сюди, да? Каб я зупинився? Ну, гэта каб вызваліць гэтага нашага сябру, так? Угу. Прасцей зрабіць другі, мне здаецца, даблджамп, нежели зупыніцца ад гэтага хуткага дэшу. Ой. Ці можа паспрабаваць прыляцець. А, ну ты просто супыняешься. Можна папробаваць паляцець у пляцоўку, такім чынам можа яна нас стрымае і мы ўжо другую частку зробім з дапамогай даблджампу. Але я не ўпэўнены. Напрыклад, вось так. А. А, ну вось. Ну вось, але ж я трохи штосьці не пабачыў, кудысь там далей трэба. Вось. Не націснуў. Не спяшаемся. Крочым уверх. О. Так. Не хочу рабіць даблджамп, тому што ён усё роўна цепляецца праз гэтыя калючкі. А праз вось гэты доўгі, тады і гэта болей бяспечна рабіць. Нават калі ты не патрапіш, як тебе трэба. Так, вітанчкі. Ну, добра, што мне хапіла здароўя, каб сюды залезці. А больш тут мы нічога не знойдзем, так? Гэта ўсё, каб... А, так трэба яшчэ ўніз. Выйсці, а я ўжо падумаў, што ты, можа, мяне такім чынам вярнеш. Ты мяне не вяртаеш, так. А дзе? А, у нас няма компас? Не, ёсць компас. А, мы так далёка. І чаму мы не садзіліся на лаўцу? Добра. Трэба тады вяртацца ўніз. І мне здаецца, мы штосьці яшчэ не паглядзелі. Мы бачылі, што там ёсць хаваная такая вобласць, але я не разумею, як туды яшчэ патрапіць. Зараз паглядзім. Ну вось, тая вобласць, пра якую кажу, такі заблакаваны бар'ерам.
Ну, мне здаецца, што можа... Нам ўсё ж такі дадуць якую здольнасць, каб мы гэты бар'ер праходзілі. Так, гэта мы робім шлях у адваротны бок, так? Вось ты намаляваў зялёны шлях, туманная цісніна. Туманная цісніна ёсць месца, дзе там бадзяюцца яшчэ хтосьці. А тут мы шмат што прайшлі. Там яшчэ лаўца ўнізу была, унізе. Я бы прайшоў бы там яшчэ раз паглядзеў з того боку. Дзе бар'ер. Спачатку трэба вярнуць нам свае. Так, не в гэты бок. Зачинено. Ой, я памятаю. Каб абысці, а мы можем гэта разламаць? А, тут ёсць гэты рычажок, добра, каб мы не бадзяліся тут, не рабілі кругі, каб хуценька можна было абысці, выйсці. Ты уже вернешься до меня. Ты так и будешь бодяться тут. А, ну все, вернусь. Вернуся, довертаемся. Як тут вернуться нам? Треба зробити маленький скок. Але я і великий скок не можу зробити. Так, обошли. Ось ми тут. Там хтось є. Тут головне, що відчинено. Головне, каб было відчинено, каб повітря шло, а ми могли тут бодяться. І ми далей йдемо у лівий бок. Я би хотів ще раз поглядіти на місце, де ми вирятували зеленого нашого жучка. Вони б'ють, вони маленькі ткачі, що б'ють, можна було зауважити, що ворог усе ж таки був забитий. Но вони ще і шовк потрошечку підбирають. Це приємно.
хацеў хтосьці нас з'есці. Так. Нам у гэты закуток. Згубіўся, так, згубіўся маленькі жучок, мы зразумелі, а нам патрэбна прайсці ўверх сюды. Тут шмат раслін. Было бы добра тут не згубіцца, так. Вось гэтае месца. Што па мапе? Па мапе ты кажаш, што вось, можа быць, усё ж такі там, дзе заблакаваная частка, мы не можам патрапіць, пакуль не атрымаем здольнасць праходзіць праз бар'еры ці гэтыя ніці разрубаць. Можа быць, калі 1800 цік гэты сонны накрэпне, ён зможа гэты чорныя ніці і рубіць такім чынам. Я бы так зрабіў. А з гэтага месца мы не можам прайсці да гэтай лакацыі зараз. Зразумела такім чынам. Тут штосьці у нас. Так, нам нічога не астаецца, каб ісці куды. Шмат дзе мы былі, можна тут троху яшчэ дабавіць гэты пін, яшчэ пін тут. Я не памятаю пра вось гэту лаўцу, што там, там, па-моему, здаецца, што там яна до таго месца, дзе лятаюць гэтыя жучкі. Можам прайсці ўніз туды ў левы закуток, гэта нашага старэйшыны. Што у нас па бусінам яшчэ? Што ты тут намаляваў сябе? Ты шлях праз каралеўскія вадаспускі намаляваў. Каралеўскія вадаспускі шмат чаго намалявалі тут. Яшчэ гаізмы мы былі, можна было б яшчэ там таксама даследаваць. Я памятаю, што тут трэбен ключ просты. У гэтым месцы памятаю, што тут таксама зачынена. Пайдзем тады да гэтага старэйшыны. Няма ні дрэўцаў, няма нічога. А тут што у нас? Туманная цісніна. Гэта банк, які быў, які сышоў. Дарослы курган. Не памятаю, а што там? У цясніне ёсць яшчэ тут. Там таксама ёсць якісьці закуточак. Будзем уніз тады ісці. Болей я пакуль не бачу, куды мы можам тут яшчэ шмат чаго паглядзець. Можна пайсці рэворд атрымаць, мне здаецца, пакуль што. І зайсці, можа, ў грязьму паглядзець, штосьці, можа, змянілася. А для гэтага мы павінны прайсці зараз на хуткае наша перамяшчэнне. Будзем бегчы.
Так, Вітусі, Усяслав. Так, Вітуся, питайте, як твої справи? Ми ось Hollow Knight. Гуляємо навіть у вихідні дні. Тому що нам робити більше нічого. Надвор'е не шиковне сьогодні у нас у городі. Ми відпочиваємо. У нас сьогодні денний стрим відбувся. Нормас, вихідні ж так, ну. Вихідні це шиковно. Віншую тебе з вихідними. Чим займаєшся, як маєшся, так. А нам потрібно, куди ми хотіли пойти, у грязну, так? Так, зараз пойдемо, поглядимо, чи змінилося щось у локації. Може, хтось з нами захоче погутарити. І кудись наша дівчина вийшла. Так, замарлися ноги. Лавку же, так, железную, это мы памятаем про то, что мы можем завсёды відпочити. А ти відпочиваєш, так? Уже ж, о, там уже плакат новий з'явився з моїм ликом. Белый збавителю темры, товарные сны охопили паненьку, ей збиватель згинув, поглинула його глибиня, тепер холодний ветер, що стогне під її дверима, один її компаньон. Затрапляло її серце від раптовного страху, а потім тіш, раптовний спокій, чому присутність постать близько в посаді, и она не смея зернуться, не смея рушиться, страшащаяся, что на малейший рух развит чары, и она ведала эту присутность, але ее ложка ведала спокой, что только она проводила. Ее белый сбиватель, теперь заступник, возвышается побач моцный и идеальный. Это якісь уже фанфики пришли, написаны. Мені здається, вона зараз своє ліпше життя. Mobadis. Так, а ось зараз щось нове, мені каже Зельда, от усіх місців, куди би могли трапити, ми вибрали от гэту маркотную вёску. Я думала, мы ненадолго запыніліся, але мы муж тут быццам адурэў ад тых старых руін. Зараз ён увесь час там бавіць, ён спрачаецца, што мапаграфія выгадны занятак, але апрача цябе, ну хто купляе? Штосьці новае нам распавяла, але нічога больш не кажа. Так у якіх развалінах? Яна кажа пра тыя, дзе ён бадзяецца ўнізе, ці штосьці дадаткова мы можам паглядзець. Ідзем туды да жучка. У табе нешта новае, у цябе выпраўка нейкая іншая. У каго? А, ты інакш трымаеш цвік. Ты ведаеш майстэрства цвіка? Вельмі цікава. Слухай, ты не адчуваеш захаплення, каб і далей вучыцца? Ну, конечно, атрымліваю. Дык знайшоўся новы цвік, вось зброя дакладна лепшая за былую. А гэта той же, толькі навостраны, вельмі умелая работа. Цвік частка нас, інструмент, які мы цянем, меняем свет около себе, гэта святы абавязак сачыць, каб ён быў навостраны. Эй, прабач, не трэба мне такім балбатаць, давай назад да Гео. Ну, мне здаецца, яны разбавілі дадатковымі гэтымі дыалогамі, якія не толькі кажуць адно і тое ж, але ж праз некалькі гадзін таксама яшчэ дадаюць дадатковы кантэкст. Так, про твою гору Гео я памятаю, што ў тебя ёсць. Мы далей зараз будзем бадзяцца. Такім чынам нічога не змянілася. Можна да Джиджи тоже таксама пайсці паглядзець. Можа яна таксама нам штосьці па дыалогу зноў дадасць. Мы яшчэ не пашкоджаныя.
Нічым шкадуеш, дай загляну ў цябе, але я не бачу, каб за табой цягнуўся шкадаванні. Паслух, як маіх табе не трэба. Мне можа гэты... Гэта можа быць, яна можа нам, калі мы губляем душу, вярнуць яе да нас праз яйка, так? Я не разумею, я ні разу гэтым не карыстаўся, мне было б цікава паглядзець, просто як гэта адбываецца, ці можа мне хтосьці забіць. Ці я сам магу забіцца. Просто хацелось бы паглядзець, ці так гэта, ці не. Я ўсё ж чакаў, што можа быць якісь іншыя, якісь іншыя механікі гэта ўсё робіцца. А мне здаецца, што гэта так і працуе. Так, вярніце мяне назад у Грязьмут, і я просто гэтую тэорыю зараз пагляджу. Грязьмут, так? Ты же вяртаеш мне маю душу, так? Праз тухлыя яйкі. Ці гэта не так? Ну-ка. Привет, надеюсь, да мне... Чым не шкадуеш, дай загляну ў цябе. Так, бачу шкадаванне за тваёй спіною. Цёмнае пламя просто пад намі блудзіць пад кручастых дарог ды бальшаках каралевства. Я магу вяртаць твае шкадаванне, але тады табе іх трэба падолець. Такая моя паслуга, ты ж гэтага хочаш, праўда? Але я такая голодная, мабыць, ты не супраць даць мне крыху ежы. Паспіш з маёй, у цябе будзе такі ж вялікі апетыт. Ну вось яна будзе есці гэта тухлая яйка, так, абвярнуць. Ну вось. Так, на адзін зуб, але велізарную салоду пачастуюся. Так, я абяцала, пачнем рытуал. А еў-то мне вярнуць? Ну все, зразумела, навошта гэтыя тухлыя яйкі, як яны працуюць. Навошта нават тут Джиджи сядзіць. Гэта было незразумела. А мы тады будзем карочыць да глыбіннага гнязда. Таму што пакуль акрамя глыбіннага гнязда не зразумела, куды мы яшчэ можам пайсці. Станцыя каралевы, сады каралевы, усё каралевы, так. Каб туды патрапіць, бліжэй будзе да садоў ўсё ж такі пайсці зноў. Можна бачыць, тут нават два месца на гэтых, на рогучы, не одно месца, а два. Гэта што, якісь там мультиплеер можа зрабіць на гэтыя падарожжы. Так, а нам вниз. Далёка вниз. Так, это я высоко подскочил, а мне ж... тут не показывает, як тут пройти. Так. Моя неулюбленная частка, как пройти нам вот маленький закуток и не сгубиться тут. Не помереть. Так, витаночки. Тут мы уже с вами бились. Прывабны такія ткачы, за мной тут бадзяюцца, мне падабаецца нават лепей за маленькіх рыцарей, але ж яны гэта не падслухаюць мяне. Маленькія рыцары, яны таксама душу збіраюць, а гэта наадварот яны забіраюць і даюць мне яе.
Будзе крутая камба, калі гэтыя будуць прыносіць душу, а маленькія гэтыя рыцары будуць распаўніцца і дагэтуль. Так. Можна прысесці тут. Так, вожыкі. Вожыкі якія моцныя. Занадта так. Ніжэй. Яшчэ ніжэй. Главное не трапляць на гэтыя шипы. Так, і вось мы тут, і вось мы тут. Там наш жучок, які малюе на масках, пакуль мы не разумеем, навошта ён гэта робіць. А мы туды падаем уніз яшчэ. Толькі не на пікі тачоны. Яшчэ ўніз. Так, а там ёсць пікі. Так, а можа з гэтага боку таксама можна прайсці. Так, вы бяжыце па маю душу, так. Это я добра, што націснуў. Гэта не добра, што я не націснуў, так. Яшчэ ўніз. Было бы файна знайсці лаўку дзе-небудзь не так далёка, але пакуль яе не бачна. Так, паукі за мной крочуць. Так, а тут вось гэты Eagle Starration, мне здаецца, стаіць. Подпісаўся на іншай прыладзе, каб не шукаць цябе потом. Так, это SGTP Pepper. Так, дзякую, што падпісаўся. Што за іншая прылада? Добра, все равно дзякуй за фоловінг. Прыходзьце на стрымы, будзем гуляць у гульні. Усякія цікавыя. Развіваць гэты сусвет энтэртэйменту лепей, але ж дакладна можа на адным узроўні, як і кнігі, як і фільмы. Вот будзем рады, завітвайце. На тэлефоне. Так это ты, Ouch Potato, так? Ці гэта не ты? Вы як там шмат шифруецеся, я не разумею, хто з вас хто. Трэба разафланіцца, каб ужо разумець. Ты, добра. Добра, зразумела. Такім чынам мае гэтыя здагадкі, яны апынуліся вернымі, так? Добра. Так, а мы куды? Мы нават зайшлі туды ў закуточак бліжэй. А што там было яшчэ ніжэй? Што разламалася? Можа тут штосьці можа знайсці? Так. Тут все зламана. Тут можна абысці гэтыя пікі тачоны, мне здаецца, такім чынам яны зрабілі, каб з цябе было лягчэй абыходзіць. Ці праз верх, ці праз ніз. Хоп.
І вось мы тут, Дайце лаўцу, дайце падпачыць і зразумець, што нам не трэба так далёка ісці. А, тут яшчэ вы кажаце, што... Не, ці вы не кажаце, чаму тут ёсць знак? Таксама тут ёсць хуткае перамяшчэнне, але ж па мапе я не памятаю, чтобы яно было дакладна. А як тут туды трапіць? Ці ты кажаш, можа, што там хуткае перамяшчэнне у садоў каралевы, ці... Що там унізе? О май гайдабл. Чому ми так низько пали? Треба було, може, на платформер все ж таки ісці, каб не подиматися потім увесь час. Так. Я вас ведаю, я вас пам'ятаю. На ткачы потрошку там гэтага шоўку я назбіраюсь, так? А, гэта я вылез яшчэ зноў, так, у абратны бок. І я зразумеў, калі ты упаў, ты можаш хутка падняцца такім чынам. Мне цікава, што там яшчэ ўніз можна прайсці, не? Ці не? Памярэшылася тут. Так, адпачывае жучок наш. Што тады ўнізе у правым закуточку? Ой, ты хто? Ой, выходзь. А что ты все? Ты знік? А чому ти знік? Я перепужаўся, пачаў па тебе біць, а ты шоў? Я тебе ніколі не паслухаю зараз. Хто гэта быў, мне цікава. Эх, шкада. А можа атысці зноў прыйсці, можа ён тогда і вылезе. Мне падалося гэта у... О. Павітуха. Ой, калі ласка, першу не сароміся. Тут попадаюцца всякие гадасці, правда, але я не такая, я друг для ўсіх. Рада служыць такому хоробраму падарожнаму. Ці ты шукаеш веды, магу падзяліцца. Так, ох, так, хі-хі-хі. Вёска зверху ёсць дом для аднаго сумнага стварэння. Гісторыя трагічна, адмена належыць ёй. Каштаваў ён дорага ёй і яе народу, але мне думаецца, яна не жалілася таго, так? Хі-хі, так, ведаю, цябе зацікавіла. Хочаш пачуць расказ далей, што ж, прабач. Я бы так хотела рассказать, але я просто прабач, так доўга не ела. І ох, я так згаладалася. І што тебе? А, ёпкі. Чаго? Ты мяне хацела кусь-кусь зрабіць, ці каму? А калі ты мне зробіш кусь-кусь, ты, можа, нават мяне кудысьці забярэш? Ну-ка яшчэ раз. О, хі-хі, нехта заглядаў у дом ткачоў, правда, золатка. Сцягнуць такі асобны амулет даволі нахабны ўчынак. Ну гэта я так сцягнуў. Даму у мяне хоць гэтыя маленькія са мной тут бадзяюцца. Што яны толькі не стваралі на сваіх кроснах. І ўсё здзіўляльныя казкі, шчыты, чары, шмат з нашай гісторыі напляталі яны на сваёй шпулькі. Гэта твае дружкі?
Завяшчанне іхных талентаў. Хі-хі-хі. Воу, прашу прабачэння, я пачула нешта забурчала мяне там у брушку. Пачакай хвілінку, не рухайся. Так, ты меня куснула, так. И все? Ням-ням. Цікава анімація тут. Можна ще раз спробувати, Шестяно воно завсюди каже, пакуль яна не розповідає, може нам якусь історію ще раз. Вертаємося. Шестяновая. Вернулася. Перапрашаю за тое, што адбылося раней. Хі-хі. Ну нічога. Мой апетит часто перамагае мяне, прынамсі пакуль я сытая. А не паслухаеш пра мяне, хоць і мала што можна сказаць, я слуга гнязда, але апошнім часам няшмат хто мяне службы прасіў. Наш вывадак страчваецца за гэтай заразы розуму, сумны канец для аднаго з найразумнейшых відаў. Ах, аднак я паела сапраўды і дасыта, але ж яшчэ адзін кавалачак мяне бы так, така шчаслівую, найлепшая апошняя страва. Ты зноў будзеш мяне жерці? На стрэл не хапіла ў мяне. Я бы яшчэ стрэлам паспрабаваў патрапіць. Ну і яшчэ раз паглядзім. Цікава. Можа будзе ачыўка якаясь. А ты, мой даражэнькі, які ты добренькі, зноў ідзеш праведаць мае здароўе. Я ж такая клапатлівая гаспадыня, не разумею, чаму мяне ніхто іншы так не наведвае. А цяпер ты не будзеш тупаць, калі я тут трошкі кусну. Можа ножку, поўная брушка, найлепшы шлях да шчасця, кусні. Па цябе не трапляе, толькі гэты цвік. Разумела. Так, зараз вернемся, там я ведаю жучок, ён нам дапаможа з соннага цылка набыць трохі адзінак здароўя, мне здаецца. Так, ты хутка рухаешся. Мне не дапамог. А будзе штосьці яшчэ новае тут? А всё, уже паўтор пайшоў. Зразумеў. Тады я не ведаю, там можна ў левы бок прайсці, а можна прайсці праз пляцоўку наверху, што ёсць. Я бы ўсё ж таки прайшоў, паглядзеў у левым. Дальная вёска. Што ў нас з левага боку? Мы з левага боку такі не зможам нікуды прайсці. Тады нам здаецца толькі адзін шлях, там, дзе мы зваліліся, вярнуцца туды. І прайсці яшчэ раз, так. Зноў па цябе не папаў. Так зараз меня хутенька тут заб'еце, а лапку я так і не знайшоў. Яшчэ і калючкі. Яшчэ і на ту кнопку націсну. Так, яшчэ і ты, яшчэ і калючкі. Так, і так зноў. Так, вось гэтае месца. Казальнік мы зразумелі спачатку, што там,
куди ми повинні йти. А тут нават у кокон можна увайсці, а тут ёсць дзе прысесці. Не сябры. Ткачы не сябры, мне здаецца, маленькім жучкам, не такіх як мы, пілігрымам, так? Нас зараз укутаюць тут у сваё павуцінне. Опана. Вітаем, вы вельмі стомлены, сядайце, адпачніце. Ой, чую, що гэта пастка, не? Вітаем, так, пастка, не? Что, мы укутали, тебя забили? Налили суперклей, мне здаецца, тут на лаўцу. О, так это как и у слаб, здаецца, тады нас забирали, а прылада псіпрамне, ну, гэта не так уж яўна, але ж, здаецца, ёсць гэта параўнанне з Сілксонгам, калі выкрадаюць гарнет. Шкада, што ты дубкой ко мне не быў павёрнуты, я б цябе нафарміў бы тады. Так, штосьці тут цёмнае, небачнае, штосьці блішчыць. Пячаць халаўніцтва. Даўно нам не трапляўся якісь амулет. Так, дайте амулет, дайте мне поглядеть. А тут что? Как лежать? Так, кудись збегли, не? Еще трошки, у нас будет 10 тысяч патерок. Ну, гэтыя маленькие могут подбегчы и забрать гэты шоўк для мяне, а я могу не биться с гэтым вялікім чэлікам. Так, почекайте, хай зараз ткачы набують мне душу, а я себе трохи світла приберу. Такого нормально нафармили, добро. Як з тобой биться, коли тут я не могу тебе сбоку пройти? Ты обороняешь то место, куда мне потребно. А тут у нас мы не можем нікуди потрапити, там унізе. Так само мы побачили, тады здаецца толькі вось гэтага гаспадара, так? Прайсці. Пропусти мяне, калі ласачка. Не пропустил. Где мы опынимся зараз? На том же самом месте.
Ну, як мы можем тебе абысці тады? Можа тады ў клінч пакуль есть у нас гэты здароўе. Было балюча, але ж каб доўга не бадзяцца тут. 10 тысяч одно гео. Не ведаю. Куды мы можем гэта ўсё патраціць? Што гэта за месца? Це тое месца, дзе мы ўжо бадзяліся, ці гэта нешта іншае? Так, калі падлога ламаецца, тады мы тут яшчэ не былі і не крочылі ўверх. Так, чую зялёнага сябра нашага. Мы яго вызвалілі, так. Но все ж таки. Так, знову ти, так? Так, десь можна обійти, тут так само. Ой. Чому гэта вверх стрельнуло? Выпусти, калі ласочка. Выпусти. Пропусти. Маленький ткач забіў вялікага, вы бачили? О, так мы знайшлі апошнюю старэйшыну, так? А тут можна праз низ прайсці другі закуточак. Спячая фігура ляжыць на каменнай пліце. Аглядзець. А, ну гэта наш трэба цвіком біць. Так, мы тебе знайшлі, і вось мы тут. Вызвалім тебе з гэтага соннага сусвету. Так, канцэнтрацыя на Б. Гэта апошняя маска з гэтага чорнага яйца. І такім чынам мы пойдзем потым до брудных роспань. Ці як гэта лакацыя завецца. Там будзем змагацца з кімсьці. Так, тады вяртаемся. Трэба яшчэ паглядзець, дзесьці тут ёсць штосьці, што мы не знайшлі цікавага. Напрыклад, яшчэ 1 000 000 гео. Так, а тут што? Не б'ецца. А, тут вось лаўцы ёсць. Шмат чаго намалявалі. Тут можна зараз паглядзець увогуле, куды мы прыйшлі. А, таму што там лабірынт такі вялікі, а там он ёсць у правы закуточак, можна яшчэ прайсці, дзе мы не былі. Ці гэта мы яшчэ у гэтым
А мы зашли внутрь, так? А что вы тут забились тут все? Я бы яшчэ абышоў. Яшчэ бы абышоў трохі тут. Каб удакладніцца то, што мы нічога больш не забыліся. Ой, я гэта не бачыў. Тут зачинено. Тут мы бяжым, тут зноў гэты стаіць. Калі нас зачапілі, так. А, таму што я, наверное, сеў на лаўцу, так? Это мы все адрэспаўніліся. Тут таксама гео ляжыць, забярэм. Тут мы бачылі ўсё гэта. Хтосьці ляжаў, адпачываў. Я потрапіў так, там пікі тачоны. Так, не забивайте, дайте поглядеть всю локацию. Так, там так само пики. Тут маленькие все. Так, еще одно тухлое яйцо. Це уже гэтых яиц можно робить яишенку. Так, ты разбиваешь вниз, можно пройти далее. На волевых на 2 одиноках здоровьем тут бадяемся. З гэтага боку есть что цікавае? Так, есть цікавае только то, что там стоит гэты ваяр. Так, яшчэ ж лабірынт гэты. О. Навошта ты на яго напал? Маленькі ткач. Мы б маглі яшчэ трохі сябе набыць шоўку. Мы так наб'ем шоўку. Так, хутенька аднавіліся. А тут я памятаю, што гэта пачатак таго, калі мы былі вызвалены, так? Здаецца, што так. Таким чынам мы вяртаемся до адваротны бок, ці мы можам падняцца праз пікі, трымаць тухлае яйка, ці можам пайсці ў левы бок і выйсці да лаўцы, так? Ці не? Ці зрабіць кругаля? Даецца зрабіць кругаля, так. Усё роўна трэба будзе лезці ўверх. Окей.
Тады выходзім з гэтых лабірынтаў. Мы нават абышлі, у нас ёсць гэта картаграфічная, мапаграфічная памяць, так. Ну, на пікі тачоны заўсёды патрэбна залезть, каб пашчасціла так дзесьці. А вось у гэтым закутку ёсць штосьці? Не, акрамя пік тачонак нічога няма. Тады абыходзім, падымаемся дзесьці ёсць тут тухлае яйка было, мы яго забралі. Падымаемся яшчэ ў левы бок, ці можам мы прыйсці, ці не можам. Як мы так вылезлі, што там было забаронена? Так, ты ляжыш. Тут мы падымаемся, а тут будзе лаўца дзесьці, так? А ось там лаўца была. Ну все, мы прыселі і тады ідзем куды? Выходзім з гэтага свяцілішча апошняга, так, не заходзім зноў, выходзім са свяцілішча і нам вось там падказваюць, што там ёсць яшчэ месца, дзе мы можам штосьці паглядзець і знайсці. Ці выйсці нават. А, тут нам кажуць нават, што ёсць і лют. Лют не працуе, так? Не працуе. А тут таксама ёсць станцыя, ці яна працуе, ці не. Просто на мапе мне здавалася, што там яна не павінна працаваць, але... Малыш, я знайшоў яго арагочава гняздо, дзе я нарадзіўся і вырас. Гэта тое, што? Ці гэта мы знайшлі? Мне бы яшчэ раз туды збегаць, абавязак прымушае ехаць толькі калі мяне паклічуць, але калі ты пажадаеш яго бачыць, я мог бы цябе адвесці. Ну, канешне, давай ты, можа, гэтую прыгоду таксама мне распавядзеш. Нас ніхто і не прывеціць, але ўсё роўна гняздо, такое відовішча, твоё слово, і мы ад'язджаем туды зараз жа. Аддаленная вёска. А дзе яно? А яно ты, можа, маеш на увазе вось там, дзе уверху знаходзіцца, так? Так, рагочавае гняздо. Всё, я бачу. Так мы туды зараз паедзем, не? Паглядзім, штосьці там цікавае. А пачакай, можна я яшчэ на мапу пагляджу? Тут у нас яшчэ поласць, дзе можна пабадзяцца, але, можа, пакуль мы ведаем, куды ісці, паедзем да гэтага гнязда, паглядзім. Так, няма мапа гэтага краю. Нема нават лаўцы, дзе прысесть. А чаму? Тут он... Вы шо? Калі ты адсюда паедзеш, ты мяне не забярэш, тут нават зломаны гэты калакольчик, можа, гэта якаясь паска тут? Тут ёсць кавалачак маски. Не маски, а сосуда для душы. Зразумела, гэта такі рэворд, так? Таму што мы адчынілі, мне здаецца, ўсе станцыі. Можа быць. Можа не быць. Так все аргачы яны, што памерлі тут сумна. Гэта бачыць, аглядзець. Пустая шкарлупіна. І ўсё. Ці хтосьці выбраўся з гэтага яйка. Тут два яйкі ляжаць, і тут яшчэ яйкі ляжаць, а там
Хтосьці выйшаў, можа быць, гэта наш рогач, тут такі намёк. Кажа, што ён все ж таки выжыў і працуе. Тут, ну, не зачыняецца ці не? Вы все адпачываеце, ці вы все памерлі тут? Незразумела. Будем тады ісці туды ў правы бок. Пачакай мяне. Чорт. Зачынена. Так, можа тут што яшчэ ёсць якісь таямнічыя гэтыя секрэцікі. Вось мы дзе апынуліся. Так, я зразумеў, што мы тут апынуліся, а я не разумеў, як мы туды зноў можам вярнуцца, ці нам ужо ўвогуле туды не патрэбна. Добра. Тут быў ваяр, ці хто, ці мы тут уже змагаліся, здаецца, з горбамі. Гэта вялікі розум. Ну, рогач, здаецца, вот реворд зрабіў на сасуд. Тому што мы ж усе станцыі адчынілі. Мы можам з імі у любы закуток галоўнага праехаць. Так. А туды ўніз грязьмут. Чаму ты мяша піпка? Можа ідзі піпкі нават прыбраць. Тут можна заставіць, я не памятаю чаму. Я туды паклаў. Так. Што будзе, калі я пралячу вось такім чынам? Я напрост... калі робіш хуткі, тады ты зараз ось тут нават забыты... Не ў забыты рост, не ў грязьмуце будзеш, а калі проста прыгнеш тады ўніз туды да прахода караля. Ну, гэта невыдатна зрабілі. Мы прыйшлі туды, куды нам і трэба. Мы ж там уже тры гэтыя маскі ўсё ж такі разбурылі. Бачыў, там зараз дарогу адкрылі, краму з мапамі. Мусіць, маленькая канкурэнцыя будзе не лішнюю. Можа і мне пачаць прадаваць мапы. Ці заагрэсіўна. У свеце з'еў усё справядліва. Зразумела, гэта яшчэ дадатковы якийсь талор. Нам тут распавядаюць. Па мапам ёсць што-небудзь новае? Ці няма? Ой, там Корнфер адпачывае. Ускраіны каралевства. Мапа ускраіны каралевства. Я жно на самом канцы свету. Муж мой у такую ўжо далячыць вандрую, пакуль я тут сяджу. А што гэта за мапа? Ускраіны каралевства. Дзе тут? Мапа адноўлена. Мы кагосьці не знайшлі. Ускраіны каралевства. Ці ты нам кажаш, што мы можам кудысьці вось туды патрапіць, а як, незразумела. Пакуль праскакуе тут гэтую месца. Можа, якая ідзьмы ўсё ж такі можна прайсці, ці праз... ну жоўты, ну можа вось тут мы бадзяліся, но мы не зразумелі, як туды можна зайсці. Можа, зараз там адчынена. Тут зараз два варыянты. Ці зараз змагацца з чорным яйкам, ці ўсё ж такі наведаць тую апошнюю мапу, якую мы не знайшлі. Ну, месца, лакацыю, так? Каб туды дайсці, трэба прайсці да нашай гаспадыні, што існасцямі. Да, прарокцы, так.
Так, ну есть думка ўсё ж таки пайсці на тую мапу паглядзець. Калі да яе можна дайсці. Первым чынам, а потым ужо пайсці біцца з гэтым чорным яйкам. Так, а як табе мой стары дом, малыш? Ён быў поўны жыцця калісьці, рагачы хадзілі туды-сюды, абменаліся расказамі пра месцы, дзе бы пабывалі, пра пасажыраў, з якімі пазнаёміліся. Так они ўсё ж такі ўжо не жывыя, так? Ужо доўга-доўга лячыў сябе апошнім. Але цяпер, калі я зноў у гняздзе, тут штосьці ў паветры, ці то пах, ці то цеплыня, ці магчыма прысутнасць, ці маглі іншыя рагачы выбрацца адсюль на вялікі свет. Ну там быў намёк на тое, што якісь скарлупы выйшаў, а ці не ты выйшаў. Так, я буду трымацца гэтай надзеі, мой родны яшчэ уцалены дзесьці далёка ад гэтых краёў вандруе па свеце. А можа мы яго знойдзем. Я той ж ніколі не змагу пакінуць рагачовыя пуці, хаця пакуль пасажырам яны яшчэ патрэбны. Мяркую, табе яшчэ ёсць важная работа, я застаюся з табой столькі ж, колькі маё старае цела здужае. Павандруем яшчэ трошкі па старых пуцях каралеўства, як душа жадае. Я зразумеў цябе. А мы зараз павінны на станцыі караля ісці, так? Ці зямлі спадчыны? Зямлі спадчыны, дадаць. Так, прышпільныя гэтыя ткачы са мной тут бадзяюцца заўсёды. Тады можна было і паляну духаў наведаць, можа там штосьці таксама змянілася хуценька. Так, ну баяр стаіць, здаецца, што нічога нема. Зараз, каб там паглядзець, а мы ідзем уніз. Ну, просто каб разумець, ці можам мы дайсці до такого месца, дзе быў корніфер. Так, вы б'ецеся тут. Ой, я нават не памятаю, што ў том закутку. Што ў тым закуточку. А, ну мы тут якусь здольнасць, так, атрымлівалі. Нам у левый бок, да, люта. То есть на ухо шепча. Так, тут выбуховые птушки, их памятаем. Ось і лют. Ось і лют, а ось яшчэ я бачу тут, што ёсць зверху, там яшчэ месца, дзе мы не былі. Дайце-ка паглядзім. Там, ну я вось пра тое, што вось тут. А, не, там мы былі, там просто гэта ўніз. Хутка перамяшчэнне, добра, што не пайшоў зараз. А то на мапе гэта не кажуць пра тое, што там ёсць шлях. Можа не кажуць таму, што то гэта просто спуск. Хуткі. Ды паехалі. Чыняе. Ну мы былі ў той печоры. Ужо калісьці. Вось тая печора, якая яна намалёвана жоўтым. А, ось там поряд слёз, яны нам паказваюць, што там можна было прайсці.
А тут ён нам падказвае, што мы не можам прайсці. Можа, гэта адчыняецца з таго з правого боку на левы бок. Так, ну гэта падказка. Нам дадалі падказку. І 2 разы пра горад слёз. А там яшчэ нам от унізе прайсці можна было. Ну, пайдзем, паглядзім, можа знойдзем гэты шлях. Так, піка тачоная зноў. Ткачы тут десантуру гэту таксама робіць са мной, так. А можа гэта адчыніцца, калі мы ўсё ж такі там прайдзем праз асноўной квест, і толькі тады мы туды да гэту дадатковую лакацыю патрапім. Но гэта не дакладна. Каб нічога не упусціць. Зараз трохі пабадзяемся. Так, ну тут шкло, паўсюль шкло. Якім чынам мы можам туды зайсці? Там шкло, і тут шкло. У нас все з панталыку яны тут збіваюць. Так, а можна мне гэты ліфт? Дзякуй. Так, ніжэй. Зараз будем у кожную дзірку тут глядзець. Мы памятаем, што тут ёсць гэтая станцыя. І нават я памятаю, што тут можна было залезці уверх. І мы там знайшлі штосьці нам цікавыя якісь рэчы, так? Ось тут. Но мы не можем пройти далее у правый закуток, нам зачепиться. А як таким чынам яны кажуць пра горад слёз, каб ён тут канекчыў, так? Там зачынена. А, тому що там є гэты таемны лаз тут, так. А тут все разбурили, так? Тут все разбурили, нічого тут мы не можем так само знайсці, здзейсніць. Ну, я не разумею, тады можа пайсці ўсё ж таки на асноўны квест, можа нас якім-то чынам нас туды тэлепартнуюць, і мы адтуль зробім шлях туды, дзе нам патрэбна будзе прайсці. А, ну вось тут яшчэ такі ёсць сэнс, калі глядзець на вялікую мапу, што ўнізу ёсць гэтыя рэйкі. Можа тады ўжо адчыніцца гэты поезд, гэты цягнік. Ну, можна яшчэ да Гай Ізімы прайсці, там пабадзяцца і зразумець, што там таксама зачынена. Добра, пойдзем да асноўнага гэтага квесту. Я не думаю, што так моцна трэба было схаваць, каб гэта мы не пабачылі. Так, а каб прайсці
Як тут я так опинувся? Що, прилетів тут? Вертаємося. Вертаемся на наш основный квест. Так, обвернуться, треба у колокольчик позвонить. И до грязнута прилететь. Так, и ось мы тут, и ось мы тут. Ось мы присели на дорожку и по приладам я не ведаю, но поглядим, что там увогуле у тым месцы робіцца. Отчиняй. Так, штось вырвалася звонку, а мы зайшлі ўнутр, каб паглядзець штось, што там усё ж такі ёсць. Ну, гэта не ціком, гэта ніякія не сны. Тут якийсь-то вялікі храм. Отпочить. Это, мне кажется, чтобы мы были сконцентрованы на якуюсь магутную бойку, ці что. Так, не кажите только, что это ўсё. Так, тут страпили якогось-то ваяра. А не той ваяр, який быў на фонтане. Хтось яго шчапіў тут. І мы што, павінны яго вызваліць? Наша сябра ці хто ты? Я не разумею. І пагутарыць з тобой можна? І гэта можна цівікам сонным разбіць. А, ну тут зачынена, то есть павінны мы штосьці тут зрабіць. А што мы павінны зрабіць? А, вось гэтыя. Так, ну мы разбілі тут. Ці будзе гэта бойка якаясь? Вот гэта вялікая харнет. Порожний рыцарь. Я сподіваюся, що гэта не фінальны босс, не? Так, ты б'ешся тут. Наколькі ты моцны. Так, ты крычыш. Ты ляжыш. Ты б'еш. Ой, вспоминаю гэтыя механікі з апошнім суддзёй. Здаецца, там таксама быў гэтыя стрэлы такія падобныя. А што мы можам як тады ўзмацніцца? Ці можам мы біць цвіком, каб аднавіць сабе здароўе, спрытнюгу? Так, нам не патрэбен ужо компас, не патрэбна вось гэта. Шмат чаго мы не знайшлі па амулетах.
у гэтай гульне, а ўсё ўжо ідзе, можа не ідзе. Терні пакуты гэта застаецца. Цвіком мы не паспеем, мне здаецца, патрапіць. Так, вітаю, Алсевіч Бро, як справы? Як ваши выходныя праходзяць? Што новага пабачылі? Так, а мы можам узяць хуткая канцэнтрацыя і глыбокая канцэнтрацыя. Каб глыбокую канцэнтрацыю можна трывалае цела пры... спрытнюгу можна таксама прыбраць, вось так, не? Пайсці. Пытанне стаіць, ці будзем мы паспяваць лекацца на 2 адзінкі ці не. Можа, цвік трэба было велізарны ўзяць. Он, можа, шмат дэмэджу дадаваў бы. Так. Так, тут нас б'юць. Які момент мы можем лекавацца? Ну, які, так? На основную концовку собираешься проходить? Так, а я не ведаю. На основную ці не? Это як можа у Сілксонгу, так? Спачатку можна на основную проходить, а потім можна і на основную. Не додатковую. Але я не ведаю. Основная концовка у тым, чым мы просто забіваем гэтага ВРа. А не основная концовка, мне здаецца, трэба будзе пабадзяцца, пагутарыць з каким-то NPC, каб нам распавялі, як вызваліць, так, гэтага рыцара ці што. Що робить? Цвіком біць, концентрація на Б трымаецца. Мы собрали все гэтыя душы, і гэтага рыцара таксама собрали, і... Гэта основна будзе канцоўка, і гульня скончыцца, так? Не, гэта ізі канцоўка, просто забіць, зразумела. І мы зараз занялі яго месца. І вось мы зноў зачынені, пакуль другі не прыйдзе, не зробіць тое ж самае, так? Ці не? Так здаецца, што Silksong зрабілі нават пад капірку, так? Тое ж самае, так. Ну, Р. Гібсон, Вільям Пелен, Давід Казі, тэхнічны рэжысёр. Так, ну, будзем зараз глядзець, бадзяцца, каб зразумець. Галоўна нам, каб Кадалюс Эйт не распавёў, як нам гэты акт
трэці разблакаваць. Будзем зараз тады трохі пабадзяемся сёння яшчэ паўгадзіны. Калі не, тады я ўжо сам можа в офлайн пабадзяюся, паглядзець, што там у нас по гэтаму усім. Ну, нам далі намёк з мапай, што там ёсць лакацыя, якую ты не патрапіў, і нам трэба будзе шукаць шлях, як туды зайсці. Ну, яны не вельмі моцна адрозніваюцца. Ну, вось калі такім чынам, што тыя, хто не пагуляў Hollow Knight першы, былі ў захапленні, як я, ад Silksongу, ад гэтай гісторыі, ад гэтым всем. Там ніяк акты, просто лічы разблакаваць босса. Ну, добра. Тады мне просто тады цікава, як патрапіць там у яшчэ одну лакацыю, якую Корніфер там уже ляжыць, адпачываеце, але ж ён нам мапу ўсё ж гэтую аддаў паглядзець, як пабадзяцца. Так, а мы можам прапусціць гэта ўсё, не? Ну, пакуль не можам. Пакуль глядзім на Твіттер тады. А ніяк акты, каб проста лічыць разблакаваць босса, гэта толькі адзін босс будзе, ці калі проста адзін босс будзе, так гэта будзе сумна. Яшчэ мне казалі, што тут жа ёсць таксама гэты якаясь-то рэч, якая падказвае, сколькі ты адсоткаў ад гульні прайшоў, не? Так, асабліва такого падзяка Bakers in Kickstarter. Віншуем. Вітаем з здзяйсненнем гэтага вялікага подзвігу. Вы былі трываламі, перамаглі. Мы спадзяемся, вам спадабаўся ці пра пароджанага рыцара. Скора мы зноў сустрэнемся на шляху. Націсніце любую. Яшчэ лорд дадатковы. Вось і праходжанне. 74%, 48 гадзін. Націсніце любую, каб працягнуць. Без ценю, без ажыўлення, адно жыццё на ўсю гульню, гэта стальная душа, гэта мы ведаем, максімальны чэлендж. Ну, мы на максімальны чэлендж пакуль не пойдзем. Босса можна шмат знайсці, але асноўны лічы 1, 112% максімум, зразумела. З гэтым тады будзем зараз трохі пабадзяемся, паглядзім, што ідзе, якую дзірку мы яшчэ можам патрапіць з гэтым, і пакуль не пойдзем да гэтага рыцара, каб яго забіць. Тут яшчэ таямніча з гэтымі заражэннямі, мне здаецца, можна было пабадзяцца па гэтаму нашаму забыты родственні, які зараженыя родственні, можа мы кагосьці так яшчэ знойдзем. Паспрабуем даследаваць, знайсці гэтай, каб выйсці да гэтага асноўнага босса, так? Вельмі спадзяюся, што ніхто гэта не праспалярыць нам у чаціку. Мы яшчэ па гадзінкі пападзяемся і тады скончым. Зразумела, што нам трываўся такі маленькі рыцар, які можа будзе ведаць пра тое, што тут адбываецца, і якімся чынам нас накіраваць на якуюсь другую канцоўку, таму што мы 2 разы яго выратоўвалі. Я не памятаю, што мы рабілі гэта 3-й раз, і мне здаецца, ён можа якісь веды ў яго ёсць на гэты конт. Будзем яго зараз шукаць. Я чуў пранізлівы крык з калодзедзя, і ён адгукнуўся мне ў галаве, а я ж абамлеў. А якога ты калодзец гэты? Гэта нібыта памёр агідны звер, але быў у тым крыку нешта дзіўнае, быццам боскае. Ці здарылася нешта маленькі падарожны. Не расказа, калі чыняцца нейкія гадасці, мне лепш таго не ведаць.
Добре. А який колодязь ти кажеш? Про який? Про проход короля чи де? Ну, зараз саме така цікава частка і нецікава частка для тих, хто глядить, тому що ми зараз будемо шмат бадяться. Може бадяться, розважати. Чому? Так, Корніфер спіс, так? Bafanada. Я стільки накупляв, Корніфер без мене буде радий, хоча б я не ведаю, що він стільки гео собрався тратити. А він уже відпочиває, так. Мадама гэта наша таксама спіць. Таксама спіць. Нарабіла цасак з нас. Адчыняем мапу, будем зараз глядзець. Так, там место нашего рахача про станцию мы прошли, в озеро Ун. Можно было бы наведать, поглядеть. Я не памятаю, что там нават уже отбылось. Можно еще на каменное святилище пройти, там где вот гэты помечены есть такие такая істота, може яна нам щось розповіде. Можна пайсці реворд зараз забрати, тому що ми саме шмат таких зелених наших сяброў вырытавалі. Може там так само буде якась подказка, ці не. Так, мухи гэтыя зарадженыя подросли трохи. Не хапае яшчэ, от бачу 2, нават 3 там месцы, дзе мы не знайшлі зеленых гэтых наших сяброў, то вы мяне шмат гео, так, тут. Ой, что-то яшчэ. Глядзець. А, бледна-рудна одна яшчэ, а яшчэ 2 дзесь мы павінны знайсці, каб нам яшчэ цвік натачыць. Зразумела, будем зараз бадзяцца, глядзець. Рыбныя, крыштальныя вяршыны, так. Цікава паглядзець з гэтым заражэннем, ці ёсць штосьці дадаткова ці не. А, я забыў на сабе начапіць гэты компас. А нічога вы б'еце? Чу дурныя тут? Здурнелі сусім. Нават не падыходь тады. З гэтым сваім зараджэннем. І ты таксама. І ты таксама. Ну, мне здаецца, ось, калі б я займаўся гэтым геймдизайном, вось гэта заражэнне было б якімсьці такім невялічкім намёкам, што штосьці тут павінна быць, каб зразумець, адкуль гэта заражэнне з'явілася. У ўсіх лакацыях все добра, а вось у гэтай лакацыі чамусьці ўсё настолькі дрэнна, і можа быць гэта невялічкі, гэта у нас ёсць падказка дагэтуль. Бо яна адрозніваецца ад усіх. А так я прайшоў да крышталяў, так? А ты б'еш мяне ўжо? Мы з тобой гутарылі. Хто крычыць? Хто гэта быў? Так, наколькі разумею, там уніз правы бок, калі прайсці гэта да крыштальных гэтых, так, крыштальнай вяршыны прайсці далей. Нам пакуль не трэба. Вяртаемся зноў у Роспані. Ростані, так.
Пройдем еще вниз. Было бы добре начепить этой компас до себе. Так, вибухові почвари тут. А слухай, що там нечто б'ється. Сам може нейкая подказка. Так, а верните мне тады, что я могу тут? Трывалае цело тады прыбярэм, возьмем компас. Про Еву нам вот про сбор можно уже и не себя не узмацнять. Можна было пройсці таксама да мадамы паглядзець. Шмат амулетаў мы яшчэ не знайшлі. Так, хлопчики ці вибуховыя. Так само. Ну і вось тут уже яшчэ рэкі гэтыя не згулялі. Цікава. Шмат чаго, ну і нават 75% гэта не тое, што мы яшчэ змаглі прайсці. Мадам, може ти розповідеш нам щось яшчэ? Табе трэба толькі 11, так, і збірай далей. Ну, 11 гэта яшчэ вельмі шмат. Тут нават можна хутенька куды зайсці. У землі спадчыны. Там яшчэ вось вялікая поласць на землі спадчыны, можна было там яшчэ пабадзяцца. Блакітнае возера. Трэба у Ростаму тут яшчэ зразумець. Можа, як-то перамагчы гэтыя заражэнні ўсі. Так, нічого не змянілася. Так, вибухує моцно. От, а ти навіть не покривджений. Я чув, що тут щось б'ється зверху. Чому нам заблокували гэта выйсці? Як гэта выглядае на мапе? Можа, вот тут яшчэ штосьці? Щось б'ецца тут, кажуць. І нават такі вось шлейф ідзе. Цвяком не б'ецца, нічога нема. Цікавы рыдл. Ну, будем бадзяцца, будем глядзець, што тут. Одно месца, якое грукаецца, тут мы знайшлі. Можа, яшчэ ёсць месца, якія грукаюцца. Так, там у нас наши черві гэтыя, так.
туди нам патрэбна ці не? Спадзяюся, што не. Ще пам'ятаю, NPC був, який обіцяв з нами там змахнутися десь на арені. Зараз його навіть і не бачно. Мені здається, треба діда гэтага шукати. Маленького вайра. Десь яго схапілі. Може нам щось змог би, якісь таємнічі тайны гэтыя і распавесці. А мы тут абышлі, ўсё. Курган, а можа пайсці да кургана прашчураў туды ўверх паглядзець, а можа там і там забаронена было? Не заблакавана? Так, і сюди у правий бок. А, я пам'ятаю те місце, там навіть лавця ёсць. Там гаспадыня якаясь так само тут. Курган прашчураў. А што гэта? Мой помслівы падарунак сказіўся ў табе, праз цябе ён перакруціўся нешта іншае. Ого, так і думаю, дружа мой, ты цуд. Твоя існасць злілася з чараю. Відаць, тебе трапілася магутная крыніца, якая так непаўторна ператварыла яе так выразна. А што тут няма? Всё? Это ну просто якісь дадатковы. Чаму тут заблакавалі ад мяне драўляныя гэтыя? Ці не заўсёды адноўліваюцца тут? Я спадзяюся таксама, што тут нічога не змянілася. О, тут нават ёсць гэтае дрэва існасці. Мы знайшлі. Ну так, пабадзяемся і знойдзем штосьці дадатковае. У нас тады таму, што не было гэтай здольнасці высока прыгаць. Зараз мы заўважылі, што там можна падняцца. Я ўжо хацеў ісці ў адваротны бок. Нам так казала прарочца, што нам яшчэ дзесьці 1800, мне здаецца, можна знайсці. І можа яна распавядзе нам якусь тайну з гэтым. Куды тут ісці, што рабіць? Можа гэта дрэва нас вядзе кудысьці таксама. Ну, мы обошли, мне здається, на всю локацію. Ну, все, дрова зникла. 1626. Ну, гэта яшчэ нам шмат трэбна как собрать. Бачите, адчуваю при табе новую силу, такую, что пробила скалу под нами.
Карысна, калі хочаш павандраваць на самую глыбіню. Мой двоюродны дзядзька меў падобныя здольнасці, а яшчэ ён меў люты нораў. Ого-го, якое страшнае спалучэнне. Ну я памятаю, што мы шмат вось якіх-то знаёмых Джиджи, вось ты на цябе падобная. А ты хто? Смоу шаман таксама. І здольнасці мы таксама знаходзілі, так. Тут можна такім чынам казаць, што мы тут дабадзяліся да чагосьці новага, і гэта добра. Гэта добра, што мы абышлі тут штосьці знайшлі. Зараз бы пайсці б яшчэ правы закуток. Правы закуточак. Ну вось і зноў гэта вось анімацыя, якая падказвае нам, што нам прайсці. Так, это наши ванны тут можно принять. А куды? Куды вышэй? Я подойти не могу. Ці гэта заўсёды была гэтая анімацыя? Пах якийсь ідзе. Ось нам туды мы павінны як-то дайсці. Калі лагічна так глядзець. Ці гэта я ўсё сябе прыдумаў? Это зноў забаронена. Что ты кричишь? Пришел и кричишь. Я думаю, нам трэба штосьці знайсці, можа, дадатковае, што можа з гэтымі все ж такімі пузырыкамі, заражэннем гэтым сім правесці нейкі рытуал, можа быць. У гэты закуток я хадзіў. Да, я памятаю гэтых чалісаў. Так. Тут зараз уверх. Мне падаецца, вядзе. Ці зноў униз. Бадзяемся навокал. Ну вось тут есть проход, может быть только с этого боку можно пройти праз одно место. Ну я быў тут, не? Тут я якраз таки з гэтым всімі змагаўся, з гэтымі
маленькими істотами. Так, ну чую, щось б'ється. Ладить. Так, простебец. Что есть, то есть по мне потрапил. Тебя можно як-то яким-то чином обудить. Ой, что бывает? А, вы летите сюда до меня. Не зрозумел, не зрозумел. Я пам'ятаю, що був гэты амулет, мені здається, ми тут знайшли. А який амулет це був? Уже не пам'ятаю. Якийсь був амулет. А більше тут нічого немає. Чому всі поприлітали тут? І б'ється. А, ну може воно б'ється, воно просто захопило этого, а на самой справе там десь яшчэ. А что по мапе? Что по мапе? Ось тут може? Ну ні. Не виглядає, що це так. Я памятаю месца, дзе таксама захапіла гэтым зараджэннем жукоў у зеленом шляхе, можа быть туды прайсці. Так, а далей у левый бок мы проходили ці не? Так. Там я памятаю про гэтых маленьких, якіх мы знайшлі тут. Вот, тут так само істинность можна собрать. Ці не? Так, а что гэта? З кімсьці можна таксама тут пабадзяцца і атрымаць існасці, як са сваяком. Здаецца, что так. Это у него справа гэта засталася, потому что ён не проиграл. А куды мы павінны прайсці? А, ну вось ты зноў ты толькі цяпер гэты сонны, так? Я памятаю, як са сваяком мы доўга біліся, з табой таксама будзем доўга біцца, таму што твоя версія гэтых яна мацнее за сапраўдную, так? А ёсць тут дзесьці лаўца паблізу? А, мне лаўца на сетап толькі, да, можна бегчы. Ну толькі ў правым, так? І ці ў левым таксама. Тут заблокавана, там мы не пройдем. Не пройдем. Так, а куды?
Ну, с компасом, конечно, биться такое себе. Можно еще раз поспробовать, но я не упевнений. Може якраз нам існості дадуть, і ми пойдемо к мадам. Так було б добре ще розуміти, як тут хутко до боса пройти. Пропрыгнуть. Так, ось так. Ось так, ось так. Ось так. А, ось гэтага боку ёсць. А, ну можна гэты моцны даш зрабіць. Не? Это не тое месца? Тое. Так, ты что-то зусім моцным. Шеі кавалачкі гэтыя падаюць. Паспяваеце лікавацца? Здаецца, што не. Просто ушчэпкі мяне. Просто валіць ушчэпкі. Тут, здаецца, не трымаецца напрост залезці ў закуток і себе аднаўляць гэтыя ўсе нашы здароўі такім чынам. Так, будем глядзець па паводзінах, па таймінгу, што тут можна рабіць. Калі ты б'еш, і тебе тут вялікая хваля, на якую трэба два разы яшчэ падаюць камяні, ёлкі. Я не ведаю нават, як тут штосьці неверагоднае. Штосьці неверагоднае. Трэба будзе шмат праходзіць. Это были кветочки. Каким момент тут можно подлекаться? С этой? Ну, с этой так. Зразумела, было бы добра паспрабаваць, напрыклад, з тым, чтобы... З чым? Чтобы кап. Взять, напрыклад, ёсць тут такі быў каменьчык, які рабіў болей таго, што нам не могуць па нам патрапіць па часе. Я не памятаю, дзе ён. Але гэта не мае сэнсу, пакуль мы не сядзем на лаўку. Давайте, можа, паглядзім, ці доўга бегчы да лаўцы па гэтаму ворагу. Ось тут можна так гэта зрабіць. І тады каб браць маленькія гэтыя нашы, каб яны набывалі гэтую нашу душу. Я бы, можа, все ж таки, каб гэта было застанецца. Легче лечиться адыходзячы ад шкоды, уладальнік дольш застаецца непрыступным. Вось, гэта тое, што патрэбна. Компас прыбярэм, рой прыбярэм. Аб'ём душы атрыманы, б'ючы ворага цвіком. Был бы час, калі мы бы ведалі, калі нам лікавацца тут, пакуль можна
вайны гэтыя прыбраць, а хуткасць павялічыць, але тут таксама 3 будзе. Можна нават зусім гэта не рабіць, не чапляць. Паспрабаваць вось цвік, казалі, што дэмэдж таксама павялічвае. Песня восеняў набываць душу пры атрыманні шкоды таксама было б добра атрымліваць. Дзе гарачы пах? Ну вось гэта можа быць таксама дапаможа. І мы будзем шмат рухацца, можа быць, якімсьці чынам за намі будзе гэты ваяр крочыць. Зараз некалькі раз паспрабуем з гэтым сетам, калі не атрымаецца, тады ўжо можа у офлайне пагляджу, таму што сваяк атрымаў вельмі шмат часу на праходжанне, амаль 4 гадзіны. Ён быў вельмі моцны, тут таксама бачна, што вораг моцны. Гэта не тое, што мы бачылі пра праходжанне складанасці. Можа, аднаго скоку хапае. Ну тут аднаго скоку хапае на гэтай хвалі. Мне не падабаецца, што ляціць уніз гэтыя каменьчыкі. Так, я не паспеў. Цікава, ці каменьчыкі можна збіваць цвіком. Было бы добра разумець. Можа, як са сваяком там можна было гэтых NPC таксама збіваць. Так у меня не вялікі цвік, ці у меня вялікі? У меня ж вялікі цвік. Ці можна гэта рабіць? Збіваць. Да пачакай. Можна збіваць, так? Ну гэта не вельмі, мне падаецца, дапамагае. Можа, тут нават кажуць, з тваім гэтым усім здароўем тебе таксама трэба будзе нават не лекацца, а проста не атрымліваць пашкоджанні. Нават тебе не дадуць шанец, каб ты заўсёды атрымаў шкоду, а няма шансу на лекаванне, на якойсь стратегії лікування. Ми будемо зараз глядіти. У мене от розрадився джойпад. Можем триматися з допомогою этого. Таким чином. Ні? Ты меня не бьешь, а я тут сижу. Так, а что нам перешкоджае взять, например, качоў и перешкоджае взять гэтых панциры, якія з шоўку приходят? Я тут напросто сяду и буду чакаць, не? Мне будут шкоду наносить таким чином. Ну, что гэтыя пакуты тады нам? Ну, цікава. Цікавая думка, не ведаю.
Просто ён наскоквае, а мне рухацца трэба яшчэ і біць. Як-то яшчэ не трапляць па ўсяму гэтаму. Бадзяцца вось нават зараз. Можа не зрабіць дэш, таму што пад дэшам ты не можаш кантраляваць, куды ты крочыш. Было бы добра, можа, спрытнюгу якуюсь выкарыстоўваць. А просто хадзіць пёхам. Такі на-на-на-на-най, на-на-най. Калі не рабіць дэш, што будзе? Ты просто ходзіш, бродзіш, ну, вельмі павольна, так? Гэта нас ніяк не выратоўвае. Так, а вось я ў закутку тут, што ці змог сябе нават паспець аднавіць. Так, якія здольнасці мы яшчэ маем? Мы маем яшчэ здольнасць біць уніз. Гэта нам не дапаможа біць уверх. Для гэтага патрэбна душа. Ну так мы далёка не пад'едзем. Калі выкарыстоўваць уніз гэтыя дэшы, нічога не адбываецца. Ну што, напрапаноўваюць проста на скілах тут усё гэта праходзіць, так? Хутка бегчы, не трапляць на яго хвалі, не трапляць на яго малаточак, не трапляць праз гэтыя высокія всякія рэчы, так? Я нават не ведаю, як зараз гэта ўсё рабіць. Бо ён скочыць туды-сюды. Давайте паглядзім, на мою думку, гэты просты варыянт з тым, чтобы там захавацца і напрост, каб панцыры ляцелі, там засесці. Паглядзім, наколькі гэта магчыма зрабіць. Калі не, тады буду глядзець, ну, спрабаваць якімсь чынам гэты скіл офлайн напрацаваць, каб не трымаць шмат часу. А каб гэта атрымлівалася, тады нам надо вось гэтыя два амулеты, доўгі цвік я прыбяру. Што можна яшчэ ўзяць? Душу мы нават не будзем з сонным цвіком набываць, спрабаваць, у нас гэта не атрымаецца. Можна ўзяць па шкодзе. Взяць, напрыклад, таксама і споры, і пах. І што яшчэ у нас на адно ёсць дзяленне? Трывалае цела, напрыклад. Ідзем на дурня. Ідзем на дурня глядзець, ці магчыма гэта зрабіць, ці не. Так, панапруджваліся, забылі яшчэ две адзінкі. Здароўя, вышэй патрэбна. Калі біліся сваяком, тады мы бачылі, што там ёсць месца, дзе можна падлікаваць. Таксама ёсць месца, но да гэтага будзе патрэбен час, каб прыйсці, каб зразумець.
Ну, ось я сяджу. Вы мне можете сказать, что панцири не генерируються, покуль я так тримаюсь, так? Не, или щось ляціць. А не, ну все равно ляцяць. Нават маленькія ткачы яны збіраюць гэты шоўк, так? Памаленечку збіраеце шоўк. Панцыры лятаюць, либо трапляюць у гэтыя бімбы, ці трапляюць да ворага. Ну все, я тады сяджу. Сяджу, чакаю. Не ведаю, колькі гэта заладзення па часе. Ну чаму не, так? Ці нават яго, ось гэтыя бімбы таксама па яму трапляюць. Що, па цябе біць? Не? Трэба. Пачакай, я зараз бягу. Я не паспеў. Можа была задумка, я не бачу, ці трапляюць гэтыя, которые падаюць красныя, таксама яго, здаецца, што не, но тут ён все равно якім-то чынам атрымае пашкоджванне. Панцыр яшчэ можа быць і пах таксама вядуць, ці не разумею. Чаму это выбуховае такім чынам? Пах. Гэта таксама як узмацняе панцыры. На Суксонгу быў, мне здаецца, гэты яд, атрута, так, якая была. Калі ён, здаецца, будзе у нокдауне, тады мы павінны вылезці і біць яго, так? На, трымай. Так, а гэта яшчэ адна хваля, так, у него ёсць? Калі ён злуецца. Так, а ты знайшоў, так, месца, дзе мяне можна пакалаціць. Зразумела. Зразумела, што можа на другую хвалю, нават распрацоўшчыкі такі і думалі, што я там буду засяду, там можа себе так такім чынам зраблю гэтыя ўсе абставіны. Але можа не там не такі выдатны спорт заняў, можа і другая хваля все ж такі якім-то чынам не дапаможа гэтага пазбегнуць. А не, тут нават ён тут скоквае. Можа мне пашчасціла тады? Што я так сидзеў? Ой, зараз ён тут падымаецца. Не зразумела, тады можа мне пашчасціла такім чынам. Так мне можа і пашчасціць для другой хвалі таксама сидзець. Зараз яшчэ раз апрацуем гэтую стратэгію. Так, трэба вышэй, не? А дзе я? Я нават не бачу. Дзіўна, што непрыемна гэта трымаць тут такім чынам. Складана, можна ЛТ трымаць і ў левы стік. Нават калі нават і вышэй залезці, то і так не трапляе. Можа вы таксама будзеце да яго ляцець і яго біць?
Мне так нема жаданню спускацца, зноў залазіць. Так, конечно, не цікава, але што мы можам зрабіць? Каму патрэбны гэтыя пакуты? Так, трымаемся. Трымаемся, тут галоўнае гэта ўсё трымаць сваімі пальчыкамі, таму што вельмі доўга ўсё гэта адбываецца. Пальчыкі не жалезныя. Не зразумела яшчэ, як адмяніць гэты налёт. І чаму? Всё, я залез. Злецца не трапляе. І нават зараз ён не трапляе. Я лічу, калі распрацоўшчыкі дазваляюць рабіць, амаль што яны маглі зрабіць вышэй сцену шыпоў, яны маглі гэта ўсё пратэставаць, і як бы тады усе гэтыя магчымасці ад нас прыбраць. Но калі яны гэта не зрабілі, тады гэта не лічыцца якім-то чытарным варыянтам, так? Як вы лічыце? Пішыце ў каментарях, якщо хтосьці глядзіць. Мне забіў кавалачак. Добра, тады шмат мы сёння пагулялі ў дзёнку. Дзякуй, што завіталі на стрым. Пагляджу, можа тут па якой стратэгіі можна будзе хутка забіць гэтага нашага ваяра, потым патрымаем існасці і можа штосьці атрымаем праз нашу прарокцу, так? Дайце паглядзець, можа хтосьці таксама зараз у нас ёсць у онлайне, тады зробім рейд. Гэта чыт перапрахадзі. Добра, так, будзем туды глядзець, што гэта являецца чытом. Так, яшчэ дзякую, Кадалас, за меркаванне, што напісаў у чат. Гэта была адваротная сувязь у нас. Паглядзім, хто у нас ёсць. У нас ёсць Шагрэль зараз гуляе і Вержнік, які таксама гуляе ў Плагі Тейл. Это што у нас? Я не ведаю, давайте, можа быць, да Вержніка пойдем. Шагрэля мы ведаем, а яму, можа, таксама будзе прыемна. Так, а як тут на чэнел свой звесці? Так, вось пайшлі гэтыя все пукі да OBS. Так, а нам тады трэба зрабіць рейд channel да Вержнік. І пагналі.
Create has been created. Так, дякую, што былі на стрымах. Прыходзьце ўвечары да беларускіх стрымераў. Чакаю вас ці заўтра, ці ў панядзелак на Hollow Knight. Паглядзі, можа быць якісь навіны, таксама штосьці па гэтым праходжанню. Так, view all. Што таке view all? Dismiss. І тады зараз зарэйдзімся.